Стася, вітаю на Белсаце. Амаль нічога не чутно пра Анжэліку Мельнікаву ўжо месяц. Як у Коордынацыйнай радзе перажываць вось гэтую сітуацыю на сёння? Вітаю, Віталь. Вітаю, паважаныя гледачы. Для нас, безумоўна, страта нашай спікеркі – гэта вялікая страта. Мы не ведаем, што адбываецца. Пры гэтым усім для нас прыярытэт – гэта ў першую чаргу здароўе, жыццё Анжэлікі. Мы чакаем любых навінаў і мы вельмі б хацелі ведаць, што здарылася, як мы можам дапамагчы. Ну і, безумоўна, прыярытэтам для Коордынацыйнай рады сёння з'яўляецца захаваць інстытут, працягваць нашу працу і ўзмацняцца, таму што і сітуацыя гэта паказала пэўныя хібы нашай сістэмы, якія мы зараз выпраўляем і спрабуем прывесці арганізацыю да больш устойлівай пазіцыі. Нічога не вядома, тым не менш, ці спрабавалі вашы калегі з Коордынацыйнай рады нейкім чынам звязацца, напрыклад, са сваякамі Анжэлікі? Мне гэта невядома. Як я разумею, сваякі Анжэлікі больш каментароў, чым далі медыа, не даюць. У вас ёсць яшчэ нейкія працоўныя версіі таго, што адбылося пасля ейнага знікнення? Працоўных версій шмат. Амаль усе версіі, якія былі на пачатку, застаюцца актуальнымі. Можна спекуляваць на тым, якія версіі каму больш падабаюцца, але факты такія, што на сённяшні дзень мы не ведаем, дзе Анжэліка, і мы не разумеем матывацыі яе дзеянняў. Разам з тым, вся гэтая сітуацыя паказала нейкія хібы, якія былі ўнутры вашай арганізацыі. І як гэта паўплывала на першую чаргу на ваш маральны, псіхалагічны стан? То бок ужо мінуў месяц. Першае, напэўна, ўражанне гэта быў шок, разгубленасць. Цяпер ёсць нейкія пачуцці таго, што здарылася? Я скажу вам, што насамрэч я была здзіўленая тым, як адрэагавалі мае калегі па Коордынацыйнай радзе. Калі адбылася гэтая сітуацыя, я баялася, што гэта будзе момант, у якім мы не выстаем, у якім нашы ўнутраныя канфлікты прыйдуць да такога маштабу, што Коордынацыйная рада не зможа працягваць працу і будзе вымушаная распусціцца. І я ўдзячная ўсім калегам, з якімі у нас былі спрэчкі да гэтага дня, за тое, што мы адставілі любыя нашы моманты рознагалосяў, і ў момант, калі ад нас вымагалася аб'яднанне, мы аб'ядналіся ў той жа дзень і працягнулі працу. Мала таго, я скажу, што Коордынацыйная рада на сённяшні дзень больш актыўная, чым у тыя месяцы, калі ўжо Анжэлікі з намі не было, але мы яшчэ не ведалі, што гэта назаўсёды. У якім сэнсе больш актыўная? Людзі мабілізаваліся. Людзей было важна не страціць наш інстытут, працягнуць працу, паказаць, што нас не зламала гэтая сітуацыя. У нас распісаны зараз расклад слуханняў на некалькі месяцаў наперад. Мы не проста працягваем працу, мы яе ўзмацняем. Палепшыліся сувязі паміж умоўнай большасцю і меншасцю. Мы шукаем разам тыя шляхі, якія прывядуць нас да большай дэмакратызацыі Коордынацыйнай рады, каб пазбегнуць таго, каб была такая сітуацыя, што адзін чалавек знікае, і на гэтым у нас прападаюць пэўныя механізмы. Таму на сённяшні дзень мы вядзем размову пра тое, каб узмацняць рэпрэзентатыўнасць унутры Коордынацыйнай рады і павышаць празрыстасць усіх працэсаў для ўсіх дэлегатаў. Але ці ёсць на сённяшні дзень таксама думкі асобных, магчыма, дэлегатаў пра тое, што са знікненнем Мельнікавай варта ўсё ж такі самараспусціцца? Ну, асобныя ёсць. Наколькі мне вядома, гэта адзін чалавек. Хто? Сергей Петрухін, ён пра гэта заяўляў. Так, магу памыляцца, магчыма. Ну так, ён актыўна крытыкуе Коордынацыйную раду. Ён актыўна крытыкуе Коордынацыйную раду, будучы дэлегатам, гэта нармальна, гэта яго права. Але гэта не нейкае масавае яўленне. Збольшага я нават ад беларускай грамадскасці чакала больш негатыўных рэакцый на гэтую сітуацыю, чым сапраўды мы маем на сённяшні дзень. І дзякую беларусам і беларускам за давер.
Калі ўзгадаць тое, што здарылася пазней, пра знікненне грошай з рахунку фонду Анжэлікі Мельнікавай Беларусі Ліберці, называліся розныя сумы. Ці табе вядома канкрэтная сума, якая знікла? Невядома сума, якую атрымала Коордынацыйная рада. Яна прыкладна падобная да таго, што гучала ў медыях. 100 000 евро. Каля таго, па дамоўленасці з донарамі мы не можам дакладна зараз называць. Донары з намі разам прымаюць удзел у спробе знайсці і зразумець, што здарылася, і мы актыўна з імі супрацоўнічаем. Як, я думаю, шмат каму вядома, пры такой супрацы звычайна донары не любяць, каб іх называлі, апелявалі нейкімі квотамі ў медыа. І, канешне, тое, што гэта першапачаткова выйшла ў медыа раней, чым былі праведзеныя перамовы з партнёрамі, для нас сітуацыя, якая ставіць пад пытанне будучае супрацоўніцтва, якое мы вельмі хацім захаваць і сёння аднавіць. Таму я прашу аб разуменні. Я могу сказаць, на што былі выдзеленыя гэтыя грошы, я это ўжо казала. І чальцам Коордынацыйнай рады даступная гэта інфармацыя. Калі яны могуць звярнуцца да кіраўніка сваёй фракцыі, яны ўсю гэтую інфармацыю атрымаюць, таму што першапачаткова уся гэта інфармацыя была ў нарадзе фракцыі. Гэта падтрымка медыакаманды. І гэта правядзенне офлайн-паседжанняў, слуханняў для таго, каб усе маглі прыехаць і прыняць удзел, правесці трансляцыі. То бок гэта не настолькі крытычныя для вас моманты ў вашай дзейнасці? Я хочу падкрэсліць, што ніхто з дэлегатаў, нарады фракцыі, спікер, віцэ-спікер ніколі у Коордынацыйнай радзе ні ў другой, ні ў першай, ні ў трэцяй не атрымлівалі заробкі. Нават сакратар Коордынацыйнай рады ніколі не атрымліваў заробкі. У сакратарыяце тыя пазіцыі, якія аплочваюцца, і гэта не поўныя стаўкі, гэта таксама трэба разумець, гэта альбо 0,25, альбо 0,5 стаўкі, гэта служба пратакола, гэта медыакаманда і ўсё. Вось, гэта ўсе нашыя расходы. І дэлегаты ніколі не атрымлівалі заробкі. Таму тут вось уся гэтая спекуляцыя, што вось, а мы думалі, вы тут усе валанцёры, вы ж паўсюль казалі, што вы валанцёры, а зараз вы атрымліваеце грошы, гэта спекуляцыя. Мы як былі валанцёрамі, так і застаемся. Ці нешта было вядома у тым ліку табе і тваім калегам, што Анжэліка Мельнікава спрабавала выкупіць фонд у Беластоку, дзе яна нейкі час працавала перад пераездам? Гэта для мяне новая інфармацыя, недаўна пра гэта пачула. Дарэчы, прачытала на Белсаце, і не, гэтай інфармацыі мне не было. Як я разумею, гэта было гэта не тычылася справаў Коордынацыйнай рады. Я магу зразумець, адкуль я магла адбыць такая інтэнцыя. Гэта тое, пра што праходзілі шматлікія беларускія арганізацыі, якія пераехалі ў Польшчу. Тое, што калі ты прэтэндуеш на нейкае грантавае фінансаванне, шматлікія донары, якія сістэмна падтрымліваюць арганізацыі, не працуюць з арганізацыямі, якія зарэгістраваны толькі што. Звычайна патрабаванне ёсць, каб у арганізацыі была рэгістрацыя прынамсі 2 гады. Таму яна не адзіная, хто так рабіў. Шмат хто шукаў нейкія арганізацыі, з якімі можна было б супрацоўнічаць і дамовіцца, каб перапісаць на сябе, у якіх была ўжо пэўная гісторыя, каб прэтэндаваць на донарскую падтрымку. Таму я не скажу, што гэты факт неяк мяне накіроўваю шляху, што Анжэліка нешта рыхтавала. Я думаю, што гэта абсалютна было дзеянне ў рамках нашай беларускай нармальнасці. Але азначаюць трохі дзіўныя паводзіны, тое, што яна перад сваім знікненнем павядала, што яна знаходзіцца ў Варшаве на бальнічным лісце, хаця знікла, як высветлілі праваахоўныя органы, крыху раней, нават нашмат раней, на некалькі тыдняў. Вось гэта ўсё не насцярожвае таксама? Гэта насцярожвае. Гэта сітуацыя дзіўная, але ўсё ж такі мы не ведаем матывацыі. Мы не ведаем, дзе яна на той момант знаходзілася, з якіх прычын яна прыходзіла, працягвала там нешта, таму што яна сама яна гэта рабіла ці пад ціскам нейкіх іншых асобаў? Мажліва, пад ціскам, але гэта быў яе твар. То бок мы па стылістыке паведамленняў і па тым, што яна была з відэа 21-х, разумеем, прынамсі, што гэта была яна, а не што там нейкі гэбіст за яе там нешта пісаў. Таму што і кантэкст паведамленняў, і стыль, ўсё ж такі гэта яе словы, яе звычкі.
І я не выключаю нічога на сённяшні дзень. Адзінае, што мы ўжо так больш-менш выключаем, гэта нейкія нешчасныя выпадкі, таму што ўсё ж такі для мяне асабіста выглядае так, што быў нейкі план, што ўсё гэта было падрыхтавана, таму што мне не магу проста сабе ўявіць, што у сучасным свеце можна вось так незапланавана знікнуць, каб цябе ніхто не мог знайсці. Хаця рознае стараецца. Калі знікла Мельнікава, пачаліся размовы у тым ліку і намёкі, і пагрозы на адрас чальцоў каардынацыйнай рады, у тым ліку прапагандысты туру намякаў на тваё знікненне. Як ты ўспрыняла вось гэтую ўсю інфармацыю? Ну, пасмяялася. Я ж разумею, што гэта псіхалагічны ціск. Я маю свае сродкі самаабароны і маю разуменне, чым я займаюся. Я думаю, што кожны чалец Караціннай рады ці любы чалавек з дэмакратычных сілаў разумее, на што ён ішоў. Калі б мяне можна было запужаць пастом канале Ігора Тура, ну я б не ішла, я думаю, у такую прафесію. Цяпер, я так разумею, як такавога крызісу ў каардынацыйнай радзе няма, нягледзячы вось на всю гэтую сітуацыю, і неўзабаве маюць адбыцца выбары новай спікеркі, ну таму што папярэдняя знікла, а ты пакуль выконваеш гэтыя абавязкі. Трошкі не так. Калі Анжэлікі няма 3 месяцы, яна не можа выконваць абавязкі, спікерства аўтаматычна пераходзіць мне. Але я... Так. Аўтаматычна я станаўлюся спікерам, тады б мы праводзілі выбары толькі віцэ-спікера. Окей, то ты будзеш новым спікерам. Але я не згодная на такое. І я буду браць самаотвод, і мы будзем абіраць спікера. І ты будзеш удзельнічаць таксама як асоба, якую могуць абраць? Я не ўпэўненая на сённяшні дзень, ці я буду удзельнічаць у выбарах на спікера. Хутчэй за ўсё не, але я хутчэй за ўсё засталася б віцэ. Я яшчэ не прыняла гэтае рашэнне. Дакладна я ведаю, што ёсць асобы ў Караціннай радзе, якіх я падтрымала на пасадзе спікера, і мне здаецца, што гэта добры момант, каб аднавіцца і выбраць чалавека, які б працаваў магчыма, нават больш з самой структурай і з усімі дэлегатамі, чым на знешнюю аўдыторыю. Ёсць такі чалавек? Ёсць, я не буду называць, ёсць чалавек. Я ўпэўнена, што ўсё у яе атрымаецца. Твая неўпэўненасць у тым, ці будзеш ты абрана як спікерка Каардынацыйнай рады, звязаная з сітуацыяй вакол Анжэлікі Мельнікавай? Не, гэта маё асабістае жаданне. Я магла б нічога не рабіць, і проста згодна са статутам я б стала спікерам. Мне здаецца, што гэта сітуацыя, калі самі дэлегаты павінны вызначыцца з тым, што далей з намі будзе, у якім накірунку мы ідзем, каго яны бачаць на гэтай пазіцыі, а не так, што гэта проста аўтаматычна станаўлюся я, і што мяне ніхто не выбіраў, а проста так сістэма склалася. А няма страху, што чарговы спікер Каардынацыйнай рады можа паўтарыць лёс Анжэлікі Мельнікавай? Ну вось таму менавіта нам трэба працаваць над устойлівасцю і распрацоўваць тыя механізмы, якія дапамогуць нам гэтага пазбегаць, што нават калі знікае чалавек, мы не сутыкаемся з тымі самымі праблемамі, з якімі мы сутыкаліся. Мы разглядаем зараз формы рэгістрацыі, якая б дазволіла ўжо юрыдычна неяк закрепіць і статус дэлегатаў, і нарады фракцыі, спікера, і каб тыя абавязкі, якія б мелі людзі ўнутры Караціннай рады, былі не проста умоўнай нашай дамоўленасці паміж сабой, а мелі сваю юрысдыкцыю, свае папяровыя дамоўленасці. І тады б мы маглі проста ўжо юрыдычна закрэпіць і не толькі там пазіцыі, так, але і празрыстасць для ўсіх дэлегатаў, і там тыя ж, не ведаю, колькі чалавек мае доступ да рахунку, як адбываюцца справаздачы, і ўсё тое, што сёння больш нідзе, чым у статуце, не вызначана. Твой прагноз, калі коротка, што будзе з Каардынацыйнай радай праз паўгады, праз год? Праз год будуць новыя выбары.
Закликаю всіх голосовать. 2026. У 2026 новыя выбары, у нас скончваецца мандат у 2026. А ў гэтым годзе мы працягнем сваю працу і працягнем рабіць тое, што запланавалі сабе фракцыі, камісіі і таксама міжнародная рэпрэзентацыя. Для нас вельмі важна сёння захаваць статус дэлегацыі ў ПАРЭ, таму што Анжаліка таксама ўваходзіла і ў прадстаўніцтва ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Был открытый кабинет там адмысловы. Дакладна. Дэлегацыя працягвае працу, нам трэба абраць новую прадстаўніцу, бо згодна з рэгламентам ПАРЭ мусіць быць гендерны баланс. І на сённяшні дзень, то бок мы мусім абраць менавіта жанчыну, якая будзе замест Анжалікі прадстаўляць Коордынацыйную раду ў ПАРЭ і Дэмсілы. Таму перад намі яшчэ не толькі выклік у выбары спікера. Ну вось, перад намі шмат працы. Працягваецца праца па ўкраіне, прайшоў круглы стол. Працягваюцца слуханні камісіі па нацыянальнай рэгіянальнай бяспецы. Сёння адбудуцца слуханні камісіі па адукацыі, па рэпрэсіях у адукацыйнай сістэме ў Беларусі. Будзе выкладзены запіс на канале Коордынацыйнай рады, заклікаю ўсіх паглядзець. Мы працягваем нашу сістэмную працу. Задача Коордынацыйнай рады – гэта не аператыўныя задачы, не тое, што трэба тут і зараз дэмакратычным сілам, беларускім выгнанні. Мы працуем на будучню, мы рыхтуем праекты законаў, зараз заснаваныя працоўныя групы, якія разглядаюць тыя праекты законаў, якія падрыхтавалі экспертныя групы. Мы будзем праводзіць публічныя слуханні ўсіх праектаў, каб беларусы таксама маглі азнаёміцца з той візіяй будучай Беларусі, якую прапаноўваюць дэмакратычныя сілы, і разам таксама з намі маглі б каментаваць і прапаноўваць свае праўкі. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй.